Алло, ну што ты не прыпаўзла да мяне? Снегу пабаялася? Ну, наваліла у нас вон снегу, аўталаўка не прыехала. Ты там сядзіш. Дзе ж яна прыедзе, милая моя, снегу вон, казалі, па яйцы. Дзе хто будзе чысціць, то у раёне ў якім. А што зрабілася, ну? А, опять захварэла, ну, каленя ці што? Ці кашляеш? А тэмпература ці ёсць? Слухай, жывот баліць. Ну, нешта ж жорла палунятое ці што? Казаў жа вон, Лукашенко табе по телевизору казаў, не жрать на ночь бульбу з мясом. Не ела, не, уже. Во, як ты, милая ты моя. А, живот гэта. А калі якую скорую, так і не доедет до нас тая скорая. На вон добры час не ехала, а тут така гэтак замяло. Слухай, милая моя. Добра, я до тебе прыпаўзу. Сой, что тебе хотела рассказать? Сягоння ж сон гадкі снила, слухай. Снила, что Лукашенко помер, вот. Видела вот своими вачами, ляжыць у грабу, руки злажыўшы, гэткі таўсты гроб там вялікі, вот, і ляжыць усё як жывы. Ну, і тут так ужо людзі сабраліся, вянкі, кветкі, ўсё. Ну, а я тады гэта во, а я ну, ну, сніла гэтак. Ай, сніла, кажу, не памёр, мусіць, яшчэ, гэта сніла. Калі сон, так муж памрэць. Вот, і тады я, падміргваець мне, я гляжу гэтак, я падышла, а ён мне тады кажа, што Нінца, привет перадавай, гэта шутка, я не памёр. Во, які сон прысніла, ну. Это, я так думаю, можа, гэта ён уже хочет схавацца гэтак, каб ад Трампа этого не получить. Боится, что Мадуру гэтага скралі. Так во, які сон прысніўся мне, ну, надумалася і прысніўся, слухай. Ну, во як бы, не знаю, чаму не спала, можа, гэта паўналуние ці што. Ну, добра, прыйду да цябе, сейчас пліта дацепліцца, юшку злажу і прыпаўзу. Варэнне вон клюкву достала, я прынясу, та, не, прынясу, можа ж, з'ясі, чаю пап'еш. Ну, прыйду, возьму троху гэтую лопату, пачышчу там каля цябе, надо ж табе памагаць. Ай-яй-яй, вон эти хоты. Ай, во, слухай. Добра, сейчас гляну новости, прыйду табе раскажу тады ўсё. Добра, ляжы ўжо, я табе прыйду і дроў прынясу ўсяго. Ну, ай-яй-яй, ну ўсё добра. Во як злегла Нінка тая. Ай, шкода бабу, хай голова дурная, лишь неблагая баба. Вы напишите комментарии, что мне ей передать, что нам старым надо, каб толькі хто написал, а я почитаю. Лайки поставьте, пожадайте ей здоровья, я почитаю. А, яшчэ напишите, ці сон у руку мне ці не. Вот что я рассказывала Нинце сон. Так вот, ці збудется, ці хотели б вы, каб сон спраўдзіў мой. Ай, смешны сон быў, не магу. Надо ж паглядзець, что там робіцца ў свеце. Рассказать же ей газеты, ну, газеты ж пачтальонка, дзе ж тая прыдзець пачтарка тая, эдак замёўшы. Ні аўталаўкі, ні почта, ні хулера. Сядзіш во як у глушані ў гэтай. Добра, што хоць тэлевізор во ёсць-ка. Ці гэта, што там во расійскае. О, гэты Салаўёў, дурань гэты. Заниматься сейчас не Сирией и не Венесуэлой. Мы не должны терять наших позиций, но самое важное для нас наше ближнее зарубежье. Для нас гораздо болезненнее то, что происходит в Армении, чем то, что происходит в Венесуэле. Потеря Армении – вот это гигантская проблема. Проблемы в нашей Азии, Средней Азии, Центральной Азии, как ее называют, вот это для нас может быть гигантской проблемой. И мы должны очень четко сформулировать наши цели и задачи. И мы должны объяснить. Игры кончились. Плевать на международные права, международный порядок. Если нам для нашей национальной безопасности необходимо было начать СВО на территории Украины, почему, исходя из тех же самых соображений, мы не можем начинать СВО и в других точках нашей зоны влияния? Ай, матка боская, во што, ай, ці грэх ты, ці не, што гэта робіцца нялюдскае, во як равіць, во як даецца, кажуць, о, што кажуць, ну. Ужо ж Арменія ўсім прыгатовіцца. Мала яму краіну, дык вот як он крычыць. Вот, оказались, что не будет, будет воевать, не знаете, вон с кем воевать. Яны ж войкія, ай-яй-яй. Страх боскі, пагляжу я гэтых дурняў расійскіх, дык дрэнна робіцца, не буду, можа, нінцы расказваць, а то спаць не будзе. Ай. Нашае во лепей уключу, што. А гэта наш дурань. Хай, Грышка дурань, ну. Ну, што ж кажуць, нешта ж равець. Это страна лузер. Везде проигрывает. Проигравшая. И не надо тут рассказывать про какую-то вашу великую мощь и силу. Слабых бить вы только можете. Во! А, кажется, Америка лузер. Ну, я баба старая знаю, что такое лузер. Это вот такие во, короче, пришибленные, як яны кажуць. Ну, дык во як ты, милая моя, во як ён на Америку на тую гоніць. Недавно ж яшчэ гэтак хвалілі Трампа, Трамп молится за Лукашенку, Трамп запанкі яму падарыў, а цяпер каго як даюцца на Америку. Гэта за то, што Мадуру тога скраў. І самі гэтак баяцца, во. Дык это ж не знаю, то кто, але ж этот вот, слухай, не боится гэтак на гэтага крычаць на Америку. Каб самога там не скралі. Вот. А во. Уже на ангельскім гаворыць. Oh, yes! How? Wow! Oh, yes, wow! Ха-ха! И возить потом в клетке. Смеху варта, мы бы гэта якраз гэтак як раней пры Саюзе, ці помніце, гэты Чарнамырдзін гэтак быў, гэтак гаварыў, у нас нічога не понятно. Дык гэты твой як на ангельскім гаворыць. Дзе ж ён, дурань, тут язык знае той ангельскі? Дурань, дурань, дурань дурням, ну. І ўжо ж даецца, ўжо ж Мадура скралі гэтага дурня, дык цяпер ж ужо даецца на Трампа, на Амерыку. Ай, не, абы што нешта. Там яшчэ ў яго было, гэта як яго? Ай, баба нейкая з ім плоская. А, гладкая, во, гладкая была. Дык і тая казала, як фашистка баба. Такая злая тоже, каб усіх зничтожить. Только як азаронак, только баба, азаронак у юбцы, як я кажу. Во, казала, каб усіх зничтожить, як фашистка. А што ж пры немцах тоже гэткія былі бабы з'ядлыя. Як яны і людзей стралялі, і пыталі, гэтыя войкія бабы ёсць на свеце. Вот, як мой казаў, злая, можа, што недаёбаная, як казаў. Ай, я ўжо выбачайце мне за гэтае слово. Але я яе паглядзела, дык і на, як і Грышка, гэты тво кірнуз гэты травець, казалі, бабы ў яго няма, ніхто яму не даець. А гэта ж злая гэткая тоже пена з рта раўла. Вот. Ай, гаўно, не хочу тут телевизор глядзець, нема таго, чаго расказаць. Пойду снег надо почистить. Во. Глядзела ж по телевизору, як Лукашенко там снег чысціў каля гэтай сваёй фазенды. Ён гэтай лопаткай капыль, капыль троху, і можа шэсць чалавек каля яго расчышчалі ягоную хату. Думаю, хай бы да мяне гэтак прыехалі, пачысцілі, як яму хвалюцца. Канешне ж, яму буду чысціць. Сам же ж і напрасіўся. Казаў, у церкві на свята быў, што я папрасіў Бога, каб даў вам снегу. І Бог даў вам снегу. Во. Это ж ён ужо кажа, што ён правая рука ў Бога. Ці чулі вы такое? Ну, было, кончылася. Ужо у царквах стаіць разам з бацюшкай, гаворыць ужо, ай, это каб Нінка сядзела, крычала б святы чалавек. Ай, не хочу слухаць. Напишите вы, что вы думаете. Пойду збираться, пойду до Нинки, понесу, что и варенье, в апельсины еще с Нового года ёсць занясу, и от вас прывітанкі. Добра, а вы лайк поставьте.